дзень, шановнае гаспадарства. Радыё Свабода сёння вядзе наўпроставую трансляцыю з прэс-клубу. І сёння тут будуць уручацца аж две літаратурныя прэміі. Першая гэта за лепшы пераклад, прэмія імя Карласа Шермана. І другая прэмія гэта за лепшы публіцыстычны твор, прэмія імя Алеся Адамовича. Вось прэмія Алеся Адамовича мае такую доўгую гісторыю. Яна была заснаваная яшчэ ў 1995 годзе, і першым старшынём журы быў народны пісьменнік Беларусі Васіль Быкаў. І вось з гэтага часу амаль кожны год уручаецца прэмія. І я хочу вось зараз прадставіць дачку Алеся Адамовича, Наталлю Адамович. Наталля, вось колькі ўжо лаўрэатаў і сёння будзе які па ліку? Па ліку будзе 36-е. І я скажу, што свабодаўцаў вельмі шмат. Мы лічылі амаль десятак, пачынаючы вот з 91-й прэміі. Там быў Валентин Жданко і Віталь Цыганкоў, і потым уже нябожчык Віталь Тарас, і Ганна Соус, Шупа быў, Навумчык, Сергей Дубавец, вельмі шмат нашых. Я ўжо не кажу пра такія выбітныя асобы, як Геннадзій Владимир Некляев, Олесь Барадулин получал, Олесь Беляцкий, нават добрый наш сябра беларускі, можна сказаць, Валентин Асхоцкі, нават са шведского пен-цэнтру таксама былі асобы. Ну, я з кожны раз сама чакаю гэтага дня і думаю, хто будзе. І пакуль на сёння, да сённяшняго дня, я згодна з рашэннем пен-цэнтра. Вельмі удзячна, што прэмія пакуль не закрыта, да, і што, да, першыя гады было 5 прэмій, таму што было тада ў галіне і раду, і тэлебачення, она дзелілась на такое, на публіцыстыку, кажем, літаратурную, там, у газеце, вось, у друку, на тэле, как я сказала, раду, а потым по розных уже причинах стало только 2, потом и один человек уже был, да, там уже выбираюсь неких уже, ну, уже не обовязково так уже делить по галинах, а уже просто выбирается одного человека, да. Наталья, а в принципе тяжко зрабіць выбор? Ну, думаю, да. И причем уже столько человек уже прошло, что я каждый раз думаю, что может где-то ці будет знойдется ці лауреат, тем больше, что все-таки такая галина, что публицистика, она потребует здесь, может, и смелости учимости, да. И вот как-то давно уже, может, нема, как-то где больше такие литературной публицистика, может, чем-то... Ну, хотя бывает и раз, когда на раду, коли мы звернемся, да, то есть это все гучало по раду, тем шліку, а потом выходило книгами, вот что отрымалось. То есть человек, тоже Дубовец, те, кто іншие, они их, ну, так скажем, творы, будучи эти выступы были спочатку по раду, потом они как бы уже, да, а потом уже выходили книгой. Так что тут можно и, да, и так отрымовывалось. Ну, что наши белорусским публицистам, я уже сказала, что потребуется некая смелость, и здесь и годность треба, и все, потому что не... Просто так не напишешь. Это не в кожнай газете надрукуюць і так далее. Да, Наталя, але зараз даволі шмат прэмій. І літаратурных, чыста літаратурных, пачынаючы ад вельмі зараз папулярнай Гідройця, уключаючы там мемуарная літаратура Стагановичу, потым там дэбют, вельмі шмат. Богдановича, да, потым цёткі ўжо Шевіча, шмат. Потым же за этого Ліпновича, да. Да, дарэчы, будзе на наступным тыдні адразу зраблю рэкламу. Дарэчы, на наступным тыдні будзе ўручэнне прэміі за лепшую так званую турэмную літаратуру імя Ляхновича. Вось. А гэта добра ці дрэнна, вот столькі прэмій? Ну, мне цяжка судзіць, таму што мне дар таты зусім не перадаўся. Я не пишу нічога, так скажем, і толькі магу зайздросціць. А можа і добра людзі, таму што, ну, кожнаму творчаму чалавеку, як я разумею, все-таки хочется, каб яго адзначылі, таму што от зараз до мяне звяртались, будзе хутка 80 год Владимиру Высоцкому, и зноў мы вспоминали, что как бы там ни было, а гэты человек не побачил ни одной, вот мы кажем, да, книжка, а он ни одной книжки не побачил. Так хотел у Союз этот письменника выступить, и гэта не было, ни одной пластинки на своей родиме, только там. Так что это потребно человеку.
человеку. І менавіта пры жыцці. Да, І вось я хочу, так, хочу расказаць яшчэ пра адну прэмію, якая сёння будзе ўручацца. Гэта прэмія, заснаваная ў мінулым годзе, у 2016-м, прэмія нашага выбітнага земляка Карласа Шермана. Да, што ён быў вельмі добры сябра і з маім татам, і з Быкавым, і ён якраз вельмі шмат зарабіў для пен-цэнтру, да, і я в мінулым годзе сказала, і буду повторяться, вот, что вельми добро и шиковно, что выбрали этого человека, имя дали вот этому, потому что можно было, да, но то, что дали Шермана, я вельми рада, что таким чином его, ну, уже у нас, так скажем, он застался в истории Беларуси. Я нагадаю, что первым лауреатом премии імя Шермана был Якуб Лопатка, який пераклаў величезную книгу, там, здаецца, по 1000 сторонок, фіна-карэльскі эпос Калевала. Сёлета ажно 8 номинантов, вельмі солидное жюри. Я думаю, жюри так само было нелегко выбрать с такой колькости, это перечитать, все оценить. И я думаю, что сегодня вот эта интрига будет все ж таки разгаданная, и тому вот уже починается, так что я думаю, что зараз глядите нашу трансляцию. Шановні сябри, я думаю, що нам треба починати вже. Займайте, будь ласка, місце. Я рада вітати вас усіх тут ад ім'я Беларускага пен-цэнтра. Дякую прэс-клубу за гасціннасць, за тое, што нам далі магчымасць сёння тут сустрэцца. У нас сёння такі парадак дня. Спачатку будзе уручацца прэмія Алеся Адамовича, аднаго з заснавальнікаў беларускага пен-цэнтра. І гэта прэмія, уласна кажучы, пен-цэнтра. Пасля мы перайдзем вельмі хутенька, вельмі дынамічна, спадзяюся, да прэміі імя Карласа Шермана для перакладчыкаў. І гэтая прэмія ўжо мае 3 сузаснавальнікаў. Гэта фонд вяртання, які спансаруе галоўны прыз прэміі. Гэта Саюз беларускіх пісьменнікаў і гэта ўсё той жа беларускі пен-цэнтр. Я хотела бы запросить зараз Владимира Орлова сюда, каб ён рассказал трошечки про премию Адамовича, про Олеся Адамовича и так само представил лауреата этой премии и Наталью Адамович, якую мы попросим так само урушить премию. Добрый вечер, дорогие сябры. Ну, я несколько хвилин, может быть, буду говорить, так Наталья, как мы стоять, присесть и тут побочь. Паводле датаў во всех даведніках и энциклопедиях Олесю Адамовичу сёлета исполнилось в 90 годов. Ну, насамрэч дата іншая. Просто у час войны мама его крыху подмаладзіла, каб уратаваць ад вывоза ў Нямецчыну. Вось. Але все равно мы находимся каля этой круглявой даты. И мне хочется сказать несколько слов про особу Олеся Адамовича, одного з заснавальнікаў, сузаснавальнікаў беларускага пэна. Уже так мало засталося тых, хто быў сузаснавальнікамі, шмат хто небесны Беларусь. Видите, я хочу згадаць свое знаёмство с Адамовичем. Это здарылася при конце 80-х годов в Москве, где тады Спадар Алесь працаваў, не паладзіўшы з беларускім кіраўніцтвам. И тады великую группу белорусских литераторов, вот там Дзьмулі уже новые ветры, запросили совет по белорусской литературе при Союзе писателей СССР. Вот присутных тут там был Сергей Иванович Дубовец.
І почалося паседжанне этого совета вельмі цікава. Выступил один вядомый вельмі в той час российский критик и кажа: дорогие друзья, я сегодня всю ночь читал произведения наших вот молодых гостей, вы знаете, я пришел к выводу, что белорусский язык действительно существует. Ну и Олесь Адамович вылаіўся вельмі жорстка, да, на гэтыя словы. Потым быў перапынак. У перапынку мы прапанавалі там і москвичам, і найперш Адамовичу подписать наш лист, звернутый у белорусские инстанции с просьбой и патрабаваннем стварыць музей Владимира Караткевича. Адамович подписал так размашыста, кажа: нічога у вас, хлопцы, не атрымаецца. Гэтае, і он зноў сказал вельмі моцнае слово, я не буду паўтараць, каб не пікала потом у трансляцыі. Вось, нічого вам не дазволіць. Але Олесь Адамович, ну вот он валодаў даром прадбачення, але многія яго прадбачення аптымістычныя збываліся. Мало хто ведае, што Адамович прадказаў крывавыя падзеі ў Вільні, у сваіх публікацыях, у сваіх інтэрв'ю. Адамович в 91 годзе, на пачатку года, пайшоў заклад з Генрі Кіссінджерам, былым дзяржаўным сакратаром, про тое, што КПСС вось-вось сыдзе гістарычны арэнд, ён не памыліўся, і ён выйграў гэты заклад. И я хочу сказать, что я не буду агульнавядомыя рэчы казаць про творчасць, про кнігі, про фильм «Иди, гляди» паводле Адамовича. Я хочу сказать про то, рызыкну сказать про то, что, на мою думку, Олесь Адамович был сярод тых творцаў, асоба якіх была равнозначная, может быть, и вышэй за книги. И он это цудоўна разумеў. И таму он так рынуўся ў палітыку, у грамадскую дзейнасць, калі для гэтага з'явіліся магчымасці. Ён працаваў у мемарыяле, ён выступаў на дэмакратычных мітынгах у Москве і ў Менску не раз, прыязджаў заўсёды на Чарнобыльскі шлях. І ведаеце, яго сыход у вечнасць таксама быў сімвалічны. Ён памёр у час суду, калі выступаў у абарону інтарэсаў міжнароднага літаратурнага фонда. І потым яго пасмяротна ўзнагародзілі прэміі гэтага фонда за гонар і годнасць таленту. Здарылася гэта заўчасная смерць у 94 годзе. У 95-м уже наш пен-цэнтр заснаваў прэмію імя Олеся Адамовича. І першыя гады навучалася якраз у дзень нараджэння Олеся Адамовича. Может быть, мы обновим гэтую традыцыю. І мэтамі гэтай прэміі было ушанаванне памяці Олеся Адамовича і адзначэнне найлепшага публіцыстычнага твора, прысвечана актуальным праблемам сучаснасці. Но потым мы гэта як бы крыху пашырылі гэтыя крытэрыі. Я хочу сказаць, ну это цікавая цыдулка, я ее зачитаю. Она не мае асабістага нейкага характару. Хтосьці напісаў, прыхільніку творчасці Олеся Адамовича, што ягоная творчасць належала да жанру звыш літаратуры. У маім явленні гэта найперш яго публіцыстыка, яго эссе, яго інтэрв'ю. Я згодны. Ну і сярод першых лаўрэатаў 95-го года был Павел Шеремет, могу не назвать его имя. Потом сярод лаўрэатаў были Валентина Худович, Геннадий Буравкин, Сергей Навумчик, Павел Северинец, присутный тут Александр Тамкович, отсутный тут Александр Федута, Валер Булгаков, Владимир Никляев был одним з апошніх лаўрэатаў за книгу «Знаки припынку».
Ну и теперь я наблизился уже до самого хвалюючого моменту. Видите, у меня тут такая складаная вельми ситуация. Недавно я разрывал конвертик, как обвестить лауреата премии Гідройца. Ну и там так само нібито было вельми складано. Дали мне конвертик гэтай. І треба нечто сказати і обвестити. Ну тупо не будеш, як статистом, розривати, треба щось сказати, сформулювати. Я там напруживався, вот, щось сказав, але тут ситуація абсолютно протилежная. Я ведав ім'я лауреата сёлетнего полгода уже, с лета, потому что эта премия присуджається якби у виніку голосування Ради Пенцентра. Вот мы на Раде одноголосно проголосовали за нашого лауреата, і потім вельми тяжко було от, якби ту таємницю заховувати полгода, мовчати. Ось. А за цей час наш лауреат отримав премію Стагановичів. Ось. Потім я поки що не буду казати, що відбулося. Ось. А это ввогуле дивный лауреат. Видите, ён 15 годов назад, коли тут некоторых присутных еще на свете не было, да, те еще не умели читать, и он выдал первую свою книжку. Вот, выдал первую свою книжку. Ну и книжка имела поспех, и там на вокладце, тогда уже завелась эта традиция, писали некие отгуки про книжку. Я написал там, что я проехал с этим автором по Беларуси 10 тысяч километров, мне ни разу не захотелось его взять в руки пистолет и его преследовать. Ну, некоторых это наполохало, автор был вельми задоволенный, и все чекали, коли будет ягоная наступная книжка. Не прошло 15 годов, з'явилась наступная книжка этого автора. И я хочу зараз снять эти зеленые вокладки с книжек и сказать, что книжка автора, якого я не хотел застрелить, называется «Черный пистолет». Вот. А книжка, якая поспела атрымаць яшчэ проч премии Стагановича и премию Гідройца, называется «Был у пана Верабейка говорущий». Это книга Дмитра Бартосика. Оцените. Оцените працу нашей Рады. Мы, не ведаючи про все эти премии, проголосовали еще в червені за эту книгу. Ну, эту книгу про ее шмат писали, шмат почитал. Ну что, мне застанется, может быть, сказать, что эта книга створена на между нескольких жанров. Жанра подорожных нотаток, жанра эссе. Вот. Якого ще жанра? Владимир, була другая цидулка, там було б написано, яна належить до звышлых. Ну, бачиш, я апелюючи до редактора этой книги, хотел это самое почуть. Ну, может быть, все-таки покинем звыш литературу одному автору, який створил. Я зацитую так само відгуки некоторых первых читачов. Вот Светлана Алексеевич. Я была в захоплении, когда читала ваша подорожную мою родиму. У меня был такой рогот. Вот. Ну, кто-то тут написал, что подорожный Бартосика открывает нам Беларусь, схованную за официальным фасадом. Там інший стяг і герб, там святкують несоветские святы и згадывают добрым словом пана. Там колгасное поле перетворяется у поля битвы. Тут сегодня в кулуарах гучало навіть такое визначення, як епос. Есть щось тут сапраўды і ад эпоса у этой книжке. Дорогие сябры, я віншую нашего лауреата. Он отрымливает третью премию за свою книгу. Как я рада. Я думаю, что мы уже собрали давно.
Святлана Алексеевич подтримала гэтую премию. Ну, что ж, называл, потому что первые премии, когда шведский пенцентр еще помогал. То, что я рада, это не то слово. Правда, как лауреатный человек в этом городе. И сябр мой, и уже давно мы и в Глушу он ездил, и на Глушанскую хуторку выступал, и на Радио Свободе про Глушу так само рассказывал. І там бабруйському молодь вельми була узрушена, коли його побачили, да, вспомню, так само. І я був узрушений зустрічу з глушанською молоддю. І бабруйською, было вельми добре. Ну что ж, только зачу поспехов, чтобы еще ни одна книжка, ни одна премия, конечно, не может не за один год так отрымается. Я тебе так само хочу на память. Колись я прочитала, что ты давно еще молодым человеком был изрушено вот этой книжкой. Да. А дякуючи, зараз такое доброе у нас видавецтво есть попури, да? Я не веду, як зараз выплавили. Но вот эта книжка мне вельми подобается, как они зробили. Тем больше, что тут Кашкуревича иллюстрации, и он еще поспел до смерти за полгода написать, як он працевал над этой книжкой. Ну там, и головне, что тут и дублер того, что не было в той книжке, коли ты читал. Это глава про Сталина, да. Ну, и уже, ну, из серии моя, это самая, как самая добрая серия, так что я тебе, что я могу подарить, такая книга? Дмитрий, скажи, какой вышла библиотека? А, серия? Нет. Какая книжка? Вот это? Да. Покажи. Так, я хочу сказать не только про это, так, я хочу зараз перелічити людей, яким хочеться сказати дякую. Ось. Дякую Олександру Лукушуку, без якого не було этой книжной серии. Это книжная серия «Радио Свобода». По-моему, коли мне память не здрадживает, это одинная редакция на «Радио Свобода», якая выпускает книги, мая свою библиотеку. Больше нема. И это все дякуючи Лукушуку. Треба сказать дякуй Валеру Калиновскому, який придумал программу «Подорожжя свободы». Треба сказать дякуй моей редакторце радио Олені Радкевич, якая так намучилась. Это такая героичная женщина с железными нервами, якая все годы тривала супрацу со мной. Ось. Дякую редактору Сергею Дубовцу, без якого не было бы книги, потому что это были бы тексты. Тексты знятые з радио, скріншоти такі. Ось. А книжний вигляд все ж таки яны набыли дякуючи ягонной редактуры. Ось. Але нічога не было, как не... Вот меня пытаются, где ты берешь гэтых героев? А люди доносят про гэтых героев. Змитер Лупаш, глыбоцкий краезнавца, Казимир Бабич, наставник физкультуры Застаровеччины, Олесь Юркойць, краезнаўца, мытнік, які беспадстаўна сёння знаходзіцца за кратамі. Калі вы чыталі блог Сергея Дубовца, вы цудоўна ведаеце все пра гэтую справу. Чамусьці гэтага чалавека не прызнаюць палітвязнем. Для мяне ён абсалютна не палітвязень, а вязень сумлення. Вось. А так у Марчелла Мастрояні, здається, так, Марчелла Мастрояні неяк спитали, як ви так тонко, глибоко працюєте над образом, як вам удається проникнуть у глибини человечей психологии. На что это отказал, что я ничего не делаю, я учу текст, меня садят в машину, я приезжаю, роблю несколько дублев, после меня садят в машину, я приезжаю до хаты и все. То есть самое можно сказать, что я седаю в машину, еду у вёску, там буду с людьми,
меня там поять, кормят, привожу я назад домой сало, яблоки, литры горелки доброй, цибулю, бульбу, и когда я все это после черговой командировки привожу до хаты и начинаю разгружать багажник, жонка здивляется, и тебе еще за это платить. Я кажу, ну это дары белорусского народа любимому журналисту. Вот. В принципе, все. Да, за одну книжку 3 премии. Это, наверное, уже люди... Дякую велике віншування ще раз лауреату. А я запрошую Левона Баршовського, який розпочне урочисту церемонію, не менш урочисту церемонію вручення премії Карлоса Шермана для перекладчиків. Може і тут Бартосик отримає, правда, тут не але заслужив, правда заслужив. Ніхто не скаже, что премия незаслуженная, коли 3 разные жюри дали за одну книжку. Это все-таки треба заслужить. Долучаюся з Дмитру до віншування Малайчина. Мы починаем церемонию, а что, у меня голос, думаете, больше, чем у их? Нет, тому буду я говорить без микрофона. Мы распочинаем церемонию вручения другой премии ім'я Карлоса Шермана за найлепшую перекладную книгу. Премия заснована Доброчинным фондом «Вертання», Союзом белорусских письменников с уделом Белорусского пен-центру. И я хотел бы дать слово на початку. Господар Макаревич, есть у нас? Есть, скажи, Господар Макаревич. Представник фонду «Вертання», ему слово. Сергей Макаревич. Я рад вітаць вас у гэтай зале. І летась, калі я таксама з гэтага месца вітаў прысутных, я звярнуў увагу, што гэтая прэмія, прызавая частка прэміі у нашым уяўленні павінна вывесці з ценю перакладчыкаў, паколькі там, дзе прэміі падмацаваныя прызамі грашовымі, яны прыцягваюць увагу. І што я бачу сёння праз год, праз 13 месяцаў, што па маім суб'ектыўным падліку колькасць перакладаў значна ўзрасла. І не проста ўзрасла, а гэтыя кніжкі выходзяць у нас. І для фонду «Вертання» важна, што за гэты год выйшлі не толькі чужыя кнігі перакладныя, але і мы здолелі заснаваць серыю перакладаў. Это пераклады на беларускую мову нобелевскіх лаўрэатаў па літаратуры. А найбольш мы задаволены тым, што мы паспелі зрабіць кніжку, якую пераклаў патрон гэтай прэміі Карлос Шерман. Гэта «Каханне падчас халеры» Габрыэля Гарсія Маркеса. Мы рыхтавалі яе да дня нараджэння 25 кастрычніка, калі мы меркавалі ўручыць гэту прэмію. Вот кніжка выйшла, і мы вельмі ўсцешаны, што працуем мы і працуюць людзі. Дзякуй за увагу. Трэба даць слова, конечно, і Саюзу пісьменнікаў. Праўда, я кіраўнікоў не бачу, але ёсць Тихон Чернякевич. Калі ласка, Тихон. Калі ласка. Дякую, что дали слово. Я тут бачу, что у нас все-таки некая отбылась змена поколения. Вы бачите, выступают партнеры-организаторы. Сергей Макаревич, я выступаю. Вот Таня не отбавила выступать от пен-центра. Я думаю, что все у нас будет добро и притягиваться таким же духом. Я так само долучився до міркування Сергія Макаревича, що у нас вельми шмат стало видатних, класних перекладних книжок. Ми можемо бачити, які завалені у нас стол виданнями, тими, що в принципі хоча б номінувалися на премію. І я вспоминаю там ті часи, коли треба було в букіністах лазити, виколупувати там старі видання «Серої поезії народу світу», «Скарби сусвітньої літератури», і там «Поезії народу СССР», і ще нечто.
там з такой цяжкасцю даставаліся гэтыя кнігі, тут раптам все это спокойно абсолютно можно придбать в любой момент, зайти, купить те ж «Поэты планеты», там вышло там же 3-4 десятки книжек, и там многие еще ось-ось только выйдут, и все их с такой нетерпливостью чекают. Я мару абсолютно там побачить там книги Сафо, и Бадлера, и там, не ведаю, Гёльдерлина, и все это можно теперь зайти и спокойно купить у любой нашей мінської книгарні. Тому, якби, ну, нешта і Союз белорусских письменников тут видає, можна тут бачити все это, Села Суса, там, Замок Отрантон, Хорас Волбол, ще нешта. Будуть підтримуватися ці проекти і надалей. Ось, і зичу, как все гэтыя книги купіліся, усімі хотя б прысутнымі, все прочиталіся, хотя б шорт-ліст. Вось. І яны все вартыя перамогі абсолютно, і на месцы журы я б, напэўна, падзяліў бы прэмію на все гэтыя 8 частак, і гэта было б абсолютно, напэўна, класна. Вось. Ну, але пераможа наймацнейшы. Вось. Ну, просто ведаючы, колькі намаганняў трэба прыкласці ў журы, каб выбраць найлепшага. Вось. А як параўноўваць роман з вершам, п'есу, там, з эсеямі, это, ну, это просто неверагодна. І я лічу, што вось галоўнае, што робяць нашы прэміі, скажем так, гэта вось выкрысталізоўваюць найлепшае. І лонг-ліст, і шорт-ліст прэміі, гэта экстракт таго суперскага, класнага, што можна адразу ісці і купляць. Вось да чаго я ўсіх і заклікаю. Заклик почути, думаю, присутными тут, бо у нас есть тут и певный такой стол, где можно нечто набыть, что вы не поспели набыть. Я бы хотел сказать от своего имя так само несколько слов, як ведучая, гоноровый старшиня ПН-центра. Щиро скажу, мне было б так само с чем выставиться на эту премию. У меня летось вышло несколько перекладных книжек. Чаму я гэтага не зрабіў? Причина толькі одна. Я вельмі паважаю працу наших перакладчыкаў, ведаю, што ў большасці выпадкаў яна практычна, ну, будем говорить так, не аплачваецца. Калі аўтар выдае сваю кніжку, ён прынамсі мае маральнае задавальненне, яго імя ёсць на вокладцы. Як вы бачыце, тут у нас імёны Генрих Гайне, Хорас Волпол, Мэри Шелли, Эдгар Керрет, Клайв Степ Льюис, безыменный автор Ригведы, Шарль Бадлер, Малгажата Шейнер, Сергей Жадан. Тут нема имен у наших перекладчиков. И тому хотелось, особливо, покольки я фактично таки отказный редактор серии «Поэты планеты», якая выходит на безгонорарной основе, хотелось хотя бы, каб эта премия хотя бы частково компенсовала працу тым перакладчыкам, якія вклалі в это кавалак свайго жыцця, бо на гэта ідзе кавалак жыцця. І таму вот пакуль у нас будзе выходзіць серія «Поэты планеты», і мы плануем яшчэ заснаваць серію «Библиотека сусветнай драматургіі», дасть Бог, в пачатку наступного года. До этой поры я выставляться не буду на эту премию, потому что хочу, чтобы оценили работу наших, ну, наших молодейших, будем говорить, коллег. Теперь, коли ласка, мы с вами повинны, уже ведаем имены авторов. У нас таким чином 8 позиций, легко полечить, 4 сверху, 4 снизу, але у нас 10 номинантов, бо эти книги у нас перекладали в соавторстве с тех, что прошли у шорт-лист. У нас эти книги перекладены с 8 мовов. Некто скажет, а чему с 8, вот как бы есть английская, тут присутничает. Но некоторые книги с 2 мов. Эдгар Керрет перекладены с ивриту и ангельской мовы. И удзельнічалі ў выданні вот этих кніг 5 выдавецтваў, якім асаблівую падзяку трэба выказаць. Прашу падтрымаць апладысментамі. Тут выдаўцы таксама прысутнічаюць.
І, калі ласка, я вельмі маю гонар прадставіць журы, якое выбірала лаўрэата. І выбірала добра, бо я вядучы, я не ведаю, каго яны выбралі до этого моменту. У журы прэміі ўвайшлі Владимир Орлов, паэт, прозаік, гісторык, перакладчык, лаўрэат прэміі «Еўрапейскі паэт свабоды», паважаная Ганна Бутырчык, кандыдат філалагічных навук, загадчыца кафедры замежнай літаратуры філалагічнага факультэта БДУ, поэтка, перекладчица Галина Дубянецкая. Литературознавца, перекладчица, кандидат филологичных наук, загадчица кафедры белорусской мовы и литературы лицея БДУ Марина Козловская. И вядомый перекладчик, редактор, славист, мой вучень, Сергей Смотриченко. Ласка, я попрошу Марину Козловскую поделиться своими враженнями от працы журы, якое, наколькі ведаю, якая была вельмі няпроста. Добрый вечер. Думаючи про гэтую прамову, я пришла до высновы, что трэба пачаць з таго, што мы вельмі часта не гаворым, з падзякі. Найперш хацелася падзякаваць заснавальнікам, сузаснавальнікам гэтай прэміі, якія вывелі з ценю нябачных людзей, чыіх імёнаў, як сказаў Левон Петрович, няма на вокладках кніг, але якія робяць вельмі важную справу. Яны робяць наш беларускі сусвет трошкі большым, трошкі больш разнастайным і, адпаведна, лепшым. І гэта вялікая справа і вялікая праца, якая хацелася б, каб заслугоўвала увагі і удзячнасці. Перад нами сёлетні лонг-ліст, у які увайшлі 22 пазіцыі. Гэта направду много. Яшчэ колькі год таму перакладных кніжак было значна менш. Гэта кнігі вельмі розныя па сваёй прыродзе. Адзінага, чаго нам тут не ставала, гэта драматургіі. Так направду ўсё астатняе было. Была мастацкая проза і нон-фікшн, эсеістыка, якая паціху, паволі трапляе ў беларускі кантэкст. Былі дзіцячыя кніжкі, якія, я спадзяюся, выхаваюць для нас новае пакаленне чытачоў. Была паэзія, прекрасная абсалютна, і вялікая дылема для нас, сяброў журы, як з гэтага ўсяго выбраць, з лепшых выбраць найлепшага, аднаго. Было зламана много дзідаў, шчыра кажучы. Было много абмеркавана магчымых варыянтаў. І на апошнім пасяджэнні журы мы прыйшлі да высновы, што добра было, калі знойдуцца сродкі, уручаць не адну прэмію, а одну прэмію за пераклад паэзіі, одну прэмію за пераклад прозы і одну прэмію за пераклад дзіцячай літаратуры альбо драматургіі, альбо нон-фікшн, як там атрымаецца. Просто для таго, каб людзі, якія робяць вялікую, важную, таленавітую, тытанічную працу, былі ацэненыя. Што б мне хацелася яшчэ сказаць? Сказаць вялікі дзякуй беларускім перакладчыкам, якія, нягледзячы на тое, што выдаць кніжку каштуе палову жыцця і вялікай колькасці нерваў, і тыя, хто спрабавалі выкупіць аўтарскія правы, хоць раз ведаюць, што гэта такое, калі яны ёсць, яны робяць гэтую справу. Вялікі дзякуй за тую асалоду, якую асабіста я мела, чытаючы тое, што вы зрабілі. Вялікі дзякуй за тое, што вы рухаецеся, за тое, што вы адкрываеце для нас сусвет, які быў для нас закрыты. І такім чынам нас узбагачаеце. Вы вельмі крутыя. Так, направду, дзякуй вялікі за тое, што вы ёсць. Вялікі дзякуй Марыне Козловскай. Я думаю, яна тут не перабольшала, бо я, так сказаць, чуў водгукі сяброў журы яшчэ ў працэсе, калі толькі пачыналася, як з гэтай гарой усяго разабрацца. Была такая роспач пэўная.
Скажу так, что была и проблема сфармаваць журы, бо это трэба было людям знайсці, якія ахвяруюць сваім вольным часам. Таму ім яшчэ раз вялікая падзяка, каго б яны не выбралі. Да? И теперь мы перейдем до знакомства с творами. Мы попросим, как невеличкие урывки с творов, ці там верш, ці два верши, читались, однако, в межах такого регламенту, в межах 3 хвилин. Будем за этим сочить. Коли ласка, у меня по порядку стоит первый Сергей Шупа, переклад з івриту ангельской мовы книги Эдгара Керрета «7 добрых годов», выдавецтва Логвинов. Коли ласка, мы послухаем зворот Сергея Шупы, який... Эдгар Керрет, «Кахання з першага лісту». Бацьку было 29 гадоў, ён наладжваў у дамах электрычнае абсталяванне. Кожны раз, здаўшы чарговы аб'ект, ён ішоў на 2 тыдні ў загул і распускаў увесь свой заробак, потым 2 дні адлежваўся і тады пачынаў працу на іншым аб'екце. Падчас аднаго такога загулу ён завітаў з сябрамі ў нейкі румынскі рэстаран на Тель-Авівскай набярэжнай. Ежа была так сабе, але пітво ў парадку, а цыганскія музыкі проста фантастычныя. Бацька слухаў музыкаў, якія гралі свае жаласлівыя мелодыі, яшчэ доўга пасля таго, як усе сябры вырубіліся і іх развялі па дамах. Нават пасля таго, як пайшоў апошні наведнік і старэнькі гаспадар сказаў, што рэстаран зачыняецца, бацька не хацеў раставацца з музыкамі. З дапамогай пары кампліментаў і пэўнай сумы грошай ён здолеў угаварыць цыганоў стаць на адну ноч яго асабістым аркестрам. Яны пайшлі за ім уздоўж набярэжнай, граючы як багі. У нейкі момант бацьку несцерпна захацелася адліць. І ён папрасіў свой прыватны бэнд зайграць нейкі энергічны матыўчык, адпаведны гэтаму фізіялагічнаму працэсу. Замовіўшы музыку, ён падышоў да найбліжэйшай сцяны і прыступіў да таго, што людзі робяць пасля празмернага спажывання вадкасцяў. «Усё было просто цудоўна», — сказаў ён, ззяючы вавёрчанай усмешкай. «Музыка, краявід, лёгкі марскі брыз». Праз некалькі хвілінаў гэтую эўфарыю спыніў паліцэйскі аўтамабіль, які быў выкліканы, каб затрымаць бацьку за парушэнне грамадскага спакою і несанкцыянаваную дэманстрацыю. Выявілася, што сцяна, на якую ён вырашыў аблегчыцца, была заходняй сцяной французскай амбасады. І ахоўнікі падумалі, што чалавек, які мочыцца пад акампанемент жыццярадаснай цыганскай музыкі, ладзіць такім чынам нейкі крэатыўны палітычны пратэст. Доўга не думаючы, яны выклікалі паліцыю. Паліцыянт запхнуў бацьку, які не думаў супраціўляцца, на задняе сядзенне машыны. Там было мякка і утульна. І пасля доўгай ночы бацька быў рады нечаканай нагодзе трошкі падрамаць. У адрозненне ад бацькі, цыганы былі цвярозыя і ўпарта супраціўляліся затрыманню, абурна даводзячы, што не зрабілі нічога незаконнага. Паліцыя паспрабавала запхнуць у машыну і іх, і сярод гэтай сумятні малпа, што належала аднаму з музыкаў, укусіла галоўнага паліцыянта. Той азваўся дзікім рыкам, разбудзіўшы бацьку, які кожны цікаўны чалавек, тут жа вылез з машыны, каб паглядзець, што ж там такое адбываецца. Ён пабачыў, што каля машыны паліцыянты забаўна валтузяцца з цыганамі, а вакол ужо сабраліся некалькі разявакаў і назіраюць за незвычайным спектаклем. Сярод іх была рудавалосая прыгажуня. Нават праз алкагольную імглу бацька здолеў разгледзець, што гэта была найпрыгажэйшая жанчына, якую ён толькі бачыў у сваім жыцці. Ён выцягнуў з кішэні свой працоўны нататнік, дастаў аловак, які заўсёды трымаў напагатове за правым вухам, падышоў да маёй маці, падставіўшыся інспектарам Ефраімам, і спытаўся, ці была яна сведкам інцыдэнту. Маці, спалоханая, сказала, што толькі што падышла, але тата настойваў на тым, што мусіць запісаць яе кантактныя дадзеныя, каб пасля можна было яе апытаць. Яна дала яму свой адрас, але перш чым інспектар Ефраім паспеў яшчэ нешта сказаць, на яго наваліліся 2 раз'юшаныя паліцыянты, надзелі яму кайданкі і зацягнулі назад у машыну. «Будзем у кантакце!» – крыкнуў ён маме са сваім заўсёдным аптымізмам, калі машына ад'язджала з месца падзеяў. Мама прыйшла дадому, дрыжучы ад страху, і сказала дзяўчыне, з якой яны разам здымалі кватэру,
што нейкі серыйны забойца хітрасцю выцягнуў з яе адрас. На другі дзень тата з'явіўся на парозе ў маёй маці цвярозы і з букетам кветак. Яна адмовілася адчыніць дзверы. Яшчэ праз тыдзень яны пайшлі ў кіно, а яшчэ праз год пажаніліся. Калі ласка, наступная будзе чытацца кніжка формально нон-фикшн. Нет, ну добре. Да, давайте мы перейдем до наступной позиции, потому что едет сюда Мария Пушкина. Будем сподіватися, что заедет, а мы пока откладем. А попросим Ганну Янкуту, якая разом с Мариной Дергачевой перекладала эту судовную книжку. Марина не может по семейных обставинах присутничать. Просим Ганну Янкуту подивитися. Дякую. Я была переконана, что на приезде я рыхтовалася только говорить про свою частку, але тоді я трошки скажу про всю книгу. Вогуля я переклала в этой книзе Хораса Уолпола оповесть «За замок Отранта». Мэри Шелли, Франкенштайн переклала Марина Дергачева. Я могу сказать, что я свой твор переклала выпадково. Ну, ось так можно ось 150 сторонок, просто ось не перекласть абсолютно выпадково. Насамрэч мы рыхтавалі, хотели зрабіць нумар часопіса «Пройди свет», присвечаны містыфікацыям, і якраз замак Отранта – это одна з таких вельмі вядомых містыфікацый. Я переклала першую частку. Потом оказалось, что нумара такого мы робить не будем, але уже, когда первая частка перекладена, это уже не шкода кидать на полове дороги справа, и я не так переклала эту оповесть до конца. Увогуле, потом я долго думала, на что я это зробила, кому это увогуле потребно. Але, почувши шэраг водгукаў про книгу, я зразумела, что это не зусім марная справа, и моя праца, и праца Марины сапраўды мае пэўны сэнс і для гісторыі літаратуры, я спадзяюся, для беларускага перакладу, тому што замак Отранта можна лічыць такім першым узорам гатычнай аповесці, а Франкенштайн – гэта першы твор у жанры навуковая фантастыка. Таму нават калі гэтыя кнігі будуць выглядаць такімі дзіўнаватымі для сучаснага беларускага чытача, яны, в прынцыпе, ўсё, што мы цяпер у вольны час любім пачытаць або паглядзець, яно ўсё нарадзілася з гэтага. У вас мало часу. Я прочитаю только, паколькі гэта такая проза, даволі грувасткая, вельмі сюжэтная, я прочитаю, не буду читать уласна нічога празаічнага, прочитаю верш. Гэта сонет да высакароднай леді Мэри Коук, якім Хорас Волпал пачаў гэтую кнігу. Няўжо дзявочыя пакуты, што поўняць гэтыя радкі, не будуць сябра мой пачуты і не кранець для зашчакі. Пагарды да людской нягоды я ў вас ніколі не знайду, бо вы развееце заўсёды са строгай мяккасцю бяду. Ды не спяшайцеся з папрокам, крытычным абмінайце вокам чароды выдуманых дзіў. Усмешка ваша – промень славы, што ў часе бурнай выправы караблік гэты ацаліў. Можна было журы адресаваць гэтую прамову. Дякую, что вы найшли способ укласціся, 25 секунд, сейчас экономили. Калі ласка, у сувязі з гэтым мы пераходзім до наступнай пазіцыі. Это кніжка, гэта як бы тое, чым можам ганарыцца уже по факту толькі яе выхада. Мова санскрит, на якой мы тут не все свободно валодаем этой мовой. Вот, хотя калі пачинаешь калі написать это зразумелым шрифтом, то оказывается вельмі много там знакомых слов. Але это сапраўды гонор для нашей культуры всей, то, что мы можем презентовать книгу Ригведа, якую пераклаў з оригиналу Игорь Куликов. Калі ласка, Игорь Куликов, попросим. Так, паколькі я хочу прочитать великий отрывок, я одразу почну. Гимн, который приписывается поэту Дригра Томасу. Это дословно означает «долготемрвый подле легенды, и он был слепым». И гимн присвячены коню. Был такие ахвяры, коли приносили коня богам,
і гэты гімн падрабязна апісвае працэс прыначэння ахвяру коня. Хай Мітра Варуна Ар'яман увішны, хай Індра з марутамі нас не прагледзець, калі вы навучыце вышаць на лушынкі коня багароднага, здабыча ношы. Вядуць перад ім разубрану ў аздобы, казла пярэстага, дарунак у путах, ідзе ён бліяннем прастуе наперад, да мілага жытлішча Індры Пушана. Перадуе прыгожаму коню навучце, той казёл усабожны Пушанова доля, жарабца дапрыяльную перад жаротву, падганяе тваштар дзеля слова падзеі. Калі ў час суладны жарабца жаротву, наўкол пуці Божага тройчы абводзяць, то першую рушыць Пушанова доля, казёл, што звястуе багам пра адправу. Жрэц, абраднік, адрочнік, вогнезапальнік, дзяжарнік жорнавы прамоўца натхнёны, належна аброчаным гэтым аброкам, напоўніце чаравы красную стравай. Пейце хвалу слупарубам ды слупавозам, тым, што вянец выразает на слуп аброчны, тым, што збіраюць начынне коні гатоўлі, хай іх услаўленне нам стане ў прыгодзе. Пайшоў у сялібу багоў прамаспінны, услед яму складзена мною малітва, радуюцца жортве натхнёныя спевцы, на годах багоў здабылі мы супольца, абродь скакунова, вузда жарабцова, стрыножныя путы і повод ягоны, трава, которую ў рот положили, хай будзе з табою і ў Божай сялібе, што муха паела зубоіны конскай, што к дрэву приліпла і што да сякеры, што к пальцам рэзніка да яго пазногцяў, хай будзе з табой у Божай сялібе. Ад рэштак пахучак нестраўленай ежы, ад задкі смярдзючага сырога мяса, хай рэзнікі тушу скакуна ачысцяць, хай вывараць варма закольную страву. Сок з тушы тваёй наражону стыкнёнай, жыр з мяса твайго на агні гатаваным, няхай да зямлі не прыстане ні к травам, багам прагавітым хай будзе дарунак. Хто сочыць за смажаннем конскай тушы, хто кажа, пак добры, здымайце нарэшце, хто жжэ частаванне жарабцовым мясам, хай іх услаўленне нам стане ў прыгодзе. Прыток каштаваць, ці зварылася мяса, судзіны, якім разліваюць юшку, накрыўкі гаршкоў і тушыльныя чопы, крукі ды паўміскі, ўсё служыць стаенцу. Пакоцвішча, ходзішча, лежбішча, збруя, стаенніка стрыножныя путы, пакорм і наедак, вада, што ён выпіў, хай будзе з табою і ў Божай сялібе. Агонь хай цябе не ўкродамі з дымам, кацёл не абернецца кіпам кіпучы, жаданы аброк, асвячоны апеты, захвотай хай прымуць стаенніка богі, убранне, которым коня убираюць, апоны яго залатыя аздобы, аброці стрыножныя крэпкія путы, няхай у багоў жарабца утрымаюць. Калі цябе вершнік падганяючы надта, ці пяткай, ці пугай ударыў балюча, як жыра чарпала на жертвообрадах, сталяю твае ўсе вярэды малітвай. На 34 наткнецца сякера, часак на коня богодружнага рэбры, без псоты разберце яго на чалоны, адзерце назваўшы сустав за суставам. Адзін разбірае скакуна тваштара, а двое трымаюць такі бо парадак, і колькі тваіх прыгатую чалонаў, у агонь столькі саме абраку, як лёцак. Хай дых цябе люба на ўходзе не мучыць, і ў целе тваімі закрасне сякера, хай резнік неумелы, прымазаўшы ў празе, ножом абы-як не адрэжа чалонаў. Не мрэш ты ў коню, не церпіш вярэды, а рушыш да багоў дарогою лёгкай, з рабымі з буланамі ў супражы станеш, скакун баяветы удышлі асловам. Корову жарабцоў прынясе нам стаеннік, сыноў найвыдатны, скарб цэланасытны, бязгрэшнасцю нас хай надзеліць бязмежжа, валоду хай конам не будзе аброшаць. Вынікам сэканомленай данной 25 секунд і ён напісаўся. Вялікі дзякуй яшчэ раз Ігору Кулікову. Пераходзім да наступнай пазіцыі. Гэтую кніжку я маю дома з аўтографам, з задавальнення мае прачытаў, з аўтографам аўтара. Але мне вельмі прыемна, што ў нас появляюцца новыя прозвішчы сярод перакладчыкаў. Калі ласка, Віталь Латыш, урывак з романа «Ворошиловград» Сергея Жадана. Хочу сказать, что это мой первый переклад, який вышел в выгляде книги. Мое имя неведомое и прозвище мое Латыш. Латыш, пробачьте. Виталий Латыш. Да, я вельмі усцешаны тем, что мое имя стоит впершыню ў шэрагу с такими знакомитыми сур'ёзнымі прозвішчамі. Вельмі прыемна. Таму пачну з кніжкі. Адразу моей кнігі, точней, дакладней у кнігі Сергея Жадана шмат герояў. Адны з іх гэта качэўнікі, яны зноў ідуць туды-сюды і перыядычна кажуць розныя
цікавыя прамовы. Вось адна з іх адносна таго, што у другой кашэльніцы нарадзілася дзіця. Ты, што з нічога ўзнікла, гаварыла яна, то, што прыйшла з ніадкуль, салодкае, як святло, і нябачнае, нібы ноч. Усё, што адбывалася наўкол цябе, усё паветра, якім ты дыхала скрозь матчыны порах, усё неба, што плыло ў гары, і ўсё каменне, што ляжыць пад зямлёю. Усё гэта змяшчаецца ў тваім сненні. Усё, што ты бачыш у сне, усё, што ты нараджаеш, прачынаешся, усё слугуе табе гэтай ноччу, усё кружляе над табой, нібы зоркі навокал пусткі. Цяпло падымалася з рэк, каб табе не было надта холодна ў дарозе. Травы раслі з зямлі, каб ты ступала па іх, ідучы з усходу. Жывёлы брылі за тваім дыханнем, крэючы сваімі бакамі чорнае чэрава ночы. І духі ляцелі ў гары, бы ластаўкі, выглядваючы табе месца для адпачынку. З зорнага неба зроблена твая галава, з месяцовых промняў зроблена твоє правае вока, а жоўтае сонца левае. З камет да нябеснага камення зроблены твои зубы. З кастрычніцкага туману зроблена твоя скура. З дажджоў утварыліся твои лёгкія, а з сукмені б'ецца твоє радаснае сэрца. Са сцяблінаў горкіх раслін растуць твои рукі, з сакавітай кукурузы вылучаюцца твои улыбкі. Калі ты расплышчваеш вочы, расце месяц, а калі заплюшчваеш, тонуць рыбацкія човны. Калі ты ўздыхаеш, жанчыны чашуць валасы журботу і смутку, а калі бачыш у сне нябёсы, каровы поўняцца малаком. Усе, хто прыйшоў цябе вітаць, усе, хто пойдзе следам за табой горнымі сцежкамі, спяваюць цяпер толькі для цябе. І ў кожнага з іх пад паднябеннем хаваюцца ластаўкі, уладкоўваючыся там на зіму. Бо нам разам зімаваць, разам выбірацца скрозь снягі, пераводзіць нашых жывёл праз замерзлыя рэкі, гнаць перад сабой бясконцыя статкі, пераганяць іх праз перавалы, праз глыбокія зімовыя ночы, праз заснежаныя гарады і чыгуначныя каляіны. Спі, пакуль не прачнуліся птушкі на плячах стомленых мужчын і не спыніліся сэрцы ў грудях тых, хто цябе любіць. Калі ты прачнешся, паветра зрушыцца і пацячэ на захад, забіраючы з сабой усе нашы жаданні, усе патаемныя словы, якія мы прамаўлялі табе. Калі ты прачнешся, ты пакажаш нам шлях з гэтай пусткі. Ты пракрэсліш для нас доўгую тонкую лінію, якая і выведзе нас да ўсіх тых, хто некалі нас пакінуў. Установленные 30 секунд. У нас Мария Пушкина прибегла. Выдатно. Але мы идем по порядку, потом вернемся. Хай она отдыхается трошки. Идем по порядку. Наступного зато перекладчика, я еще раз прошу пробачення у Італії Латиша, теперь вся публика уже ведает, правильно ставит натиск. Коли мое прозвище первый раз надрукували в газете, написали Леонид Башчецкий. Так что я до этого привык. Наступного перекладчика мы зато ведаем уже все добрые и умеем вымовлять его прозвище. Это Андрей Хаданович с книжкой Шарля Бадлера «Быковный век». Віталь, не пераймайтеся з нагоды блытаніны ў прозвішча. Калі мне было 18 год, я написал першае студэнцкае даследаванне пра Бадлера, як зараз згадваю, намеснік дэкана майго факультэта, уручаючы мне дыплом, назваў тэму тое у паэзіі Шарля Бодлера. На мою заўвагу, што ўсё-таки Бадлер, ён веска сказал, хлопча по-беларуску Бодлер. Штосьці ўсё-таки меняется. Книжка, як бы тут читалась проза, читались верши, книжка складаецца з двух нероўных частак. Тут есть верши, которые верши, традыцыйна рифмаваныя и ритмично организованные, и есть petit poème en prose, да, колькі вершаў прозу. Я прочитаю один такі и один такі, а улезу я ў 3 хвіліны, ці не спадзяюся, что так. Шматпакутны герой, один доследчик про это целый артикул отгрохал, очень крупная дичь. Это он анализовал русские переклады Бадлеровского «Альбатроса». Для меня это так само была складаная дичина. Я починал с этого. Мне у 20 с чимсти здавалося, что кожной левой пяткой может перекласть «Альбатрос». Я надруковал его в 98 году, а потом годов 15 соромился и просил укладальника антологии никуда его не включать, хоть он знакомил. Совсем недавно переклад. Хвилина 45. Дякую. Разбора с маракам, замученным нудою, трапляется у полон великий альбатрос, что робячи круги над горкою водою с вандровным кораблем
дзяліць гатовы лёс. Хто пад аблокамі быў велічны і ўзнёслы, хто ўчора між віроў прыгожы быў яшчэ, цяпер па палубе, за спінаю, як вёслы, два крылы белыя неегла валачэ. Хто мераў вышыню, цяпер трывае здзекі. Кароль блакіту стаў няўклюдным і цяжкім. Рагоча жартаўнік з крылатага калекі, кульгаючы, як ён, пускае ў дзюбу дым. Паэт, як альбатрос, скарае небасхілы, і вашых небяспек не ведае ў жыцці. Ды на зямлі гнятуць вялізарныя крылы, перашкаджаючы між карлікаў ісці. Думаю, што кожны з 10 у пэўным сэнсе волат, які сёння прадстаўляюць. Але, ведаеце, чакаць вынікаў шаноўнага журы, гэта прыкладна пачувацца альбатросам на палубе. Думаю, што ўсе прысутныя перакладчыкі са мной згодныя. «La soupe et le nuage», суп і аблокі. Моя любая, моя шалёная каханка падавала мне абед, а я праз расчыненае в акно зале сачыў, як плыве ў небе цуднае Божае дойлідства, сатканае з няўлоўных палеваў, чароўныя эфемерныя збудаванні. І я сказаў сабе, сузіраючы, усе гэтыя дзіўныя відзежы, прыгожыя амаль як вялікія вочы маёй каханай красуні, маё любае, шалёнае, зеленавокае пачвары. Але раптам я атрымаў моцны удар кулаком у спіну, ды пачуў сіпаты, чароўны голас, істэрычны і нібы ахрыплы ад гарэлкі. Голос моей милой, любой каханки. Будешь ты есть нарэшце свой суп, чёртаў гандляра блока. Регламент вытрыман. Калі ласка, мы пераходзім до наступнай пазіцыі. Эта пазіцыя трошки асаблівая, бо у нас было сярод намінантаў некалькі дзіцячых кніжак, а гэта кніжка, ну, будзем лічыць яе дзіцячай. Ну и, коли ласка, мы запрашаем Надею Ким, коли ласка, повитаем. А есть она? Надея Ким. Сэкономили 3 хвилины. Не, ну, нельга. Найменш глупства сказала сярод прэтэндэнтаў Надеі. Тыгары і яго дзядзька. Гэта было настолькі нечакана і страшна, нават горш ад начного кошмару, што Тыгары ўскрыкнуў. Рука дзядзькі Эндрю імгненна закрыла яму рот. Ціха прашипеў ён на вуха хлопчыку. Калі ты пачнеш шумець, твоя маці пачуе, а ты ведаеш, што з ёй можа здарыцца, калі яна спалохаецца. Як Тыгары казаў пасля, яму ледзь не стала млосна ад такой жудаснай подласці. Але ён, вядома, больш не крычаў. «Вось так», — сказаў дзядзька Эндрю, «зрэшты, я цябе разумею. Упершыню пабачыць, як нехта знікае, гэта сапраўды шок. Нават я ўразіўся, калі марская свінка знікла ўчора вечарам». «Дык гэта вы тады ўскрыкнулі?» — запытаўся Тыгары. «Ты пачуў? Спадзяюся, ты не шпіёніў за мной?» «Не», — гневна сказаў Тыгары. «Але што здарылася з полі?» «Павіншуй мяне, дарагі хлопчык», — мовіў дзядзька Эндрю, паціраючы рукі. «Мой эксперымент атрымаўся. Наша маленькая дзяўчынка знікла з гэтага свету. Што вы з ёй зрабілі? Адправіў я, так бы мовіць, у іншае месца. Што вы маеце на ўвазе?» Дзядзька Эндрю сеў і сказаў: «Я распавяду табе. Ты чуў калі-небудзь пра старую місіс Лефей? Яна была маёй стрыечнай бабуляй». «Яна была моей стрыечнай бабулей?» — запытаўся Тыгары. «Не зусім», — адказаў дзядзька Эндрю. «Яна была моя хросная. Гэта яе партрэт там, на сцяне». Павітаем. Але мы, тым не менш, вельмі высока шануем, тым больш гэта вельмі патрэбна дзіцячая літаратура. Калі ласка, пераходзім до нашай наступнай пазіцыі. Зноў з прыемнасцю прэзентую кніжку з серыі «Паэты планеты». Выйшла толькі што 31-я кніжка. І вось кніга Гайнрыха Гайне. Мы доўга думалі, як все ж не пісаць. Вырашылі, імя напішам по-беларуску, у нас ёсць Генрых Далідович, а прозвішча напішам правільна па-нямецку, як яна павінна гучаць. Бо калісьці спыталі аднаго нямецкага прафесара, хто такой Генрих Гейне, ён так і не здагадаўся, хто я. Генрих Гайне, праца таленавітага нашага перакладчыка Ігоря Крепса, якога мы сюды запрашаем. Я працягну заснаваную сёння добрую традыцыю, пачну з падзякі.
Катерине Матієвській, Ганні Анкуті, які мене виховували, довиховували аж до шорт-листа. Дякую вам. І дякую видавцу Дмитру Колосу, який повірив у цю книжку. Ось не дарма, видать. Прочитаю два коротких віршики. Хутко коляда, перший колядний. Трошки хуліганські такі. Три мудраці з усходніх країв питали ля кожної хати. А де тут дорога на Вифлеєм, малі хлопці і дівчати? Не ведав ніхто, і мудраці дороги плялися своєю. Их ветлая зорка наперед вела, якая зайшла над землею. Спинилася зорка, де жив Язеф. Зайшли мудраці у пристанок. Равлотом тяльо, кричало дитя. Заспевом заспев их святая. Вот, еще один верш песни «Маркетантки» с 30-годовой войны. Это верш про то, что я вслед разом с Генрихом Гайне лишу вельми важным. Ну і тут є трошки і про інші справи, які трошки менш важні. Ось, послухаємо. Ах, як гусару я брав люблю, ніколи кохання не стине. І мені не істотно, який той гусар, не милий, і жовтий, і синій. І мушкетерів так само люблю. Кохаю я мушкетерів, і офіцерів, і навіть солдат. Такі вже я маю норов. Кавалеристів моїх малайцов люблю не менше піхоту. З артилеристами я вночі ніколи не знала нудоти. Не люби, німець, швед і француз, кохаю я і гешпанця. Найперш мені важний чоловік у кожному з новобранців. Не важно, з якої країни яни, якої віри і мови. Кохання варте кожен з їх, коли він, звісно, здоровий. Айчина, релігія – гэта рызё, не больш, чым просто апратка. Дало лахманы, до сердца хочу притиснуть тебе, мой братка. Я человек, человечность дару своей душой и телом. А грошей нема, так не беда, должок позначу я мелом. Висит над палаткой зеленый вянок, землю охинула сутони. Солодкой мальвазе гостю налью, з новой башурки сягоння. Дякую. Дякую. Добре. Склаліся ў рэгламент, сэкономілі хвіліну для наступнага чытання, бо гэта кніжка больш капітальная ў нас. Гэта кніжка Малгажаты Шейнер, кніжка зноў-такі з жанру нон-фікшн, але за это не стала менш цікавай. Палескія гісторыі. Яе перакладалі на пару у нас Марія Пушкіна і Алена Петрович. Мария Пушкина все-таки до нас доехала, мне поведомили. Ласка, прошу. Спочатку не чула, але я чула, что все дякують. Я б хотела подяковать Алене Петровичу, уже в который раз, як мы читаем из этой книжки, Алена нема побач. Алена из стихи, Алена правда перекладала. Тому доведется послухать штось з тих розділів, за які отказывала я. І тут так само буде невеликое перакладчицкое присвячение, я сподіваюся, это будет зразумело для кого. Короткий кавалочек. Ольга Кульбеда стверджает, что так направду мотали от Хайма Вейцмана застались не парэшткі вырвана со своего места дома, а выраз идея ракі. Так кажуть про жанчыну, якая ідзе па вуліцы выпрастана, бо ведае сабе цану. Гэты выраз усё яшчэ жывы, хоць Рахіль Вейцмана нарадзілася больш за 160 гадоў таму і з'ехала ў Палесціну у першай чвэрці мінулага стагоддзя. Напрыканцы жыцця ў сваім хайфаўскім доме яна збірала на пэсах 35 членаў сям'і. Яна была не толькі маці першага прэзідэнта Ізраіля, але і бабулей сёмага, Эзера Вейцмана. Але абедзвюх гэтых урачыстых падзей Рахіль Вейцман не дачакалася, бо памерла ў 39 годзе. Ольга захапляецца Рахіллю таму, што тая выхавала і вывучыла 12 дзяцей. Яна нарадзіла 15, але трое памерлі. Цяпер, гаворыць Ольга, у Моталі штогод памірае ў 2 разы больш людзей, чым нараджаецца. Моталь меншая. Ім уже толькі 3900 жыхароў. Маладыя не хочуць дзяцей. Ім занадта добра, яны хочуць пажыць для сябе. Ольга хоча мне штосьці распавесці. У нас ёсць звычай, свой мотальскі. Людзі з Моталя яго наогул не ведаюць, вельмі стары звычай. Невядома адкуль. Усе ведаюць, што габрэі кладуць на магілы каменьчыкі. Навошта гэтыя каменьчыкі? Кажуць, для таго, каб адзначыць месца, бо калісьці габрэяў хавалі ў пустыні. Або што блізкія хочуць пабудаваць сваім памерлым дом. Або яны пакідаюць памерлому зброю, каб ён пачуваўся бяспечна. Так ці інакш, калі ў Моталі памірае праваслаўны чалавек, ягоныя сваякі ідуць у царкву і кладуць камень для царскіх варот. Для мужчыны справа боку, для жанчыны злева. Свята рассвячае яго, а сям'я нясе на пагост і пакідае на магіле.
Калі прыехаў малады бацюшка Пётр Адамович Кісель, мы баяліся, што ён адмовіцца ад гэтага звычаю, бо ніхто не чуў, каб у нейкай іншай праваслаўнай царкве свянцілі камяні. Мы пайшлі да Петра Адамовича і спыталі, ён адказаў, што не будзе нічога змяняць. Кожны можа прыйсці ў царкву з каменем для свайго памеру. Таксама, што камяні ў Моталі свенцяць у дзень святого Міхаіла. У старым запавеце Міхаіл Арханёл спрачаецца з габрэямі за цела Маісея, бо не хоча, каб яго шанавалі ад Бога. А ў новым запавеце ён вызваляе Петра з цямніцы Ірада. Паводле дзеяў святых апосталаў, ён стаіць перад ім, і святло азарае цямніцу. І анёл штурхае Петра ў бок і гаворыць яму ўставаць. З рук Петра падаюць ланцугі. Анёл, товкнувши Петра в бік, збудив його. Так Федор Данилович Клімчук переклав це місце на власну мову. У Моталі я розумію так само. Дякую. Урэшце я зразумеў, што перакладчыкі самыя дысцыплінаваныя творцы, яны все на дзіва справилися, читали цікаво и в межах регламента, что не меньше важно. За это мушу объявить, что у нас нема тых, кто проиграл. У нас усе номинанты шорт-листа, яны пераможцы. Я прошу их усіх сюды выйсці, каб мы их усіх убачили. Диплом финалистов премии отрымливают Ганна Янкута и Марина Дергачева с перекладом книги Хорас Уолпол «Замок Отранта» Мэри Шелли Франкенштайн, сучасный Прометей сборник выдавецтва «Книгосбор». Диплом фіналіста премії отримає Сергій Шупа з перекладом з івриту. Чує там Сергій Шупа нас і ангельської мови книги Едгара Керета. 7 добрых годов выдавецтва Логвинов. Придется в командировку кого-то отправлять. Вручаемся и подходим. Диплом фіналіста премії отримує Андрей Ходанович з перекладом з французької мови книги Шарля Бадлера «Вибраної версії видавецтва Дмитра Колоса». Диплом финалистки премии отрымливают Мария Пушкина и Алена Петрович с перекладом с польской мовы книги Малгораты Шейнер «Насыпать горы» выдавецтва Логвинов. Диплом финалиста премии отрымливает Виталий Латыш с перекладом с украинской мовы книги Сергея Жадана «Ворошилов град» выдавецтва Логвинов. Диплом финалиста премии с перекладом с немецкой мовы книги Генриха Гайна «Выбранные верши» выдавецтва Змитер Колос, отрымливая Игорь Крепс. Диплом финалиста премии с перекладом с санскриту книги Ригведа «Кола першая» выдавецтва Медисонт, отрымливая Игорь Куликов. И диплом, мы его передамо, финалистки премии с перекладом с ангельской мовы книги Клайва Стейплза Льюиса «Хроники Нарнии», «Племянник чаровника», выдавецтва «Позитив Центр», отрымливая Надея Ким, якой мы поаплодируем. Шановне господарство, все выиграли, как вы бачите, але сярод заўсёды всех выигранных есть еще выигранные. Калі ласка, для меня это так само будет сюрприз. Сергей Дубовец, запрашаем агучить нам. И Сергей Макаревич, просим так само сюды. Запрашаем агучить нам того, кто сярод финалистов все ж набрал наибольшую колькость прихильностью и баллов. Я думаю, что скажет слово Сергей для всех, и думаю, все послушают. Мне сказали интриговать и цапнуть. Не, мне можно больше. Ну,
цікавая штука, что это вельми розныя книжки, насамрэч, и их тяжко пораўноўваць. И какие критерии их пораўнання, ну, это треба крепко думать. Я вот ходил, думал, и пришла мне такая думка, что есть такой популярный сегодня инструмент дуда. И есть дудароў теперь у Беларуси шмат-шмат. Есть вельми профессійныя дудары. Але склалось такое ўражанне, что ну, дуда и дуда играют стандарты. Ну, супер, класс, бярэ там за душу. А аднойчы я пачуў дудара, и у меня был просто шок. Я чуў тыя ж стандарты, але я разумеў, што у яго ёсць абсолютно свой голос. І тое самае, мабыць, з перакладчыкамі. І зараз я згадваў, што было такое калісьці даўно ўражанне, калі я чытаў пераклады з метра Коласа, кніжкі Камю і кніжкі Сартра. Мне выразна прысутнічаў стыль, голас самого перакладчыка. І сёння буду уже сканчаць інтрыгаваць. Сёння, на мою думку, якраз вот эти критерии спрацаваў. Это может быть найбольш выразны голос перакладчыка, у дужках цы, які гучыць у гэтых тэкстах. Ну, караблі, як вядома, не п'юць, бо яны не паплывуць, але гэта проза, а ў паэзіі яны плаваюць, і п'яныя плаваюць, і з літаратуры в літаратуру плаваюць. Андрей Хаданович разом з Бадлером хотелось бы павіншаваць лаўрэата сёлетняга, і я падзялюся яшчэ адной радасцю сваёй, і спадзяюся, гаспадар Андрэй будзе радаваць мяне і ўсіх. Леташні лаўрэат Якуб Лапатка за гэты год пасля прэміі пераклаў адну кнігу з фінскай, пакуль адна, якая выйшла. Гэта было не мастацкая, канешне, 100 сацыяльных інавацый з Фінляндыі. І нам, як фонду, хацелася б, каб лаўрэат атрымліваў узнагароду не толькі за зробленае, але гэта быў штуршок да наступных кніг. Таму прыкладаць кай ласка. Дзякуем. Подару Сергею, я боялся, что вы скончите обовязком отредагавать пераклад Якуба Лопатки на громадской истории. Но Якуб Лопатка выпустил мастацкую книгу «Катрывала», якая так само вышла. Так что он не знаходится у творчым, так сказать, параличе. А з наших перакладчиков мы чакаем наступных перамог и наступных поспехов, чакаем новых книжек, чакаем пополнения наших серий и несерийных выданий так само. Будем вельми удячны, коли вы эту почестную миссию, думаю, что все, кто тут есть, заслужили. Тим, можно, прошу, шановного модератора, право сказать несколько слов. Да, остальные уже урезать, шановные коллеги. Я бы хотел, как Игорь, Коли ласка, слово мае лауреат другой премии, то есть другой, як это неправильно сказал, лауреат премии, выдаденный другий раз Андрей Хаданович за книгу Карля Бадлера «Выбранные верши». Дякую велике. Я зараз паспрабую яшчэ раз выразіць тыя пачуцці, якія адбываюцца, якія перажываеш, чакаючы вынікаў. Мне здаецца, добра іх выразіў позні у 70-х годах улюбёны наш пісьменнік Владимир Хараткевич. От ён трапляў часам у лечкамісію, а потым падымаў настрой медсёстрам, дактарам,
своими блескучими трапными импровизациями. Я прочитаю оригинал, який писался по-русски, и пераклад, вот это апошний мой пераклад по часе ён які учорашні, як віншавання. Нам усім, бо у нас есть такая литература. Часам яна не трапляе у цензурный некий канон, тому я вельмі шановных памятаеце, что я не просто экспрессивно афарбаваную, я до юных слухачек звертаюсь, читаю что-то, читаю нашего классика Владимира Короткевича. Медсестрам лечкомиссии в ответ на просьбу написать про них злые стихи. Это назва оригинала. Тошно мне в подлунном мире не медсестры, а вампиры. Вместо чарки шприц несут, кровь из жил моих сосуд. Неуклонны, непреклонны, как Георгий на иконе. Дали не ведаю, как правильно натиск ставится. Держит шприц как копие, тычет змея жопие. Это оригинал. Мне у палате не до оргии, медсестра святый Георгий. Бросишь чарку, шле проклены. Я тут змей, причем зеленый. Хоть килишек инвалиду, а приносишь шприц, як діду. Діда має рацію, коли змія з рацією. Щирий дякую. Мы заканчиваем церемонию другого вручения премии имя Карлоса Шермана. Все могут подойти, повіншавать Андрея Кадановича и інших финалистов премии. Дякую всім, до наступних зустріч. Андрей, у нас прямая трансляция. Давайте можем после прошу на прямую трансляцию. А ты как? Ой, и я хочу повіншаваць лауреата премии имя Карлоса Шермана, поэта Андрея Кадановича. Андрей, ну вось першым лауреатом стаў Якуб Лопатка за такі фундаментальны твор у 1000 сторонок, пераклад карэла-фінскага эпосу Калевала, да. А вось вы такие романтичные верши Бадлера перакладали. Скажите, Франция навеяла? Я памятаю, вы были у Парижа, и я нават в мобильный телефон завялі, якого у вас сроду не было у Беларусі. Вось што натхніла? Ну, натхніла Бадлер, гэта, відаць, аўтар, ну, уже паловы, я не збіраюся паміраць заўтра, чху-чху-чху, але на сёння паловы майго жыцця. У студэнцкія гады я пісаў пра яго дыплом. Потым, хаваючыся ад войска, я хаваўся разам з Бадлерам у аспірантуры, дысертацыю «Сорам і ганьба» дагэтуль па ім не абараніў, але шмат гадоў студэнтам чытаў спецкурс. І тут раптам выявілася, што перакладаць за рэдкімі выключэннямі Владимир Жылка, Степан Лихадіеўскі, Юрка Гаўрук, некаторыя стваралі, але гэта былі паасобныя вершы, якія не складаліся ў нейкі такі беларускі канон. І я спачатку фактычна для студэнтаў сваіх, потым для калег па перакладчыцкай майстэрні, для часопіса «Крыніца», светлай памяці канца 90-х шэры А4 пад кіраўніцтвам Некляева з найлепшай рэдкалегіяй у свеце беларускай, з Разанавым, Акудовічам, Орловым, іншымі. Вот там мы з Акудовічам падрыхтавалі першую падборку Бадлера. Ну і з гэтага ён як бы мяне пераследуе, а недаўна, калі мінулым летам каманда маіх калег Зміцер Колас, выдавец, Лявон Баршчэўскі і іншыя замовілі мне Бадлера для паэтаў планеты, я раптам зразумеў, што штосьці ўжо перастае задавальняць, і ты пачынаеш як вар'ят перакладаць тое, што наперакладал у 90-е. Карацей, гэта вельмі блізкі мне аўтар. Не глядзіце, што яны маленечкімі на далоньку гэтыя кніжкі паэтаў планеты выглядаюць. Яны зробленыя так, каб змясціцца ў кішэньку, каб студэнт пакутліва не выбіраў піва альбо кніжка, бо кніжка мусіць быць даступная, але не пераклад, бо не так лёгка і не так даступна мне гэта, далі Бог, давалася. Але, ведаеце, я не
мазахіст, перакладчык, колькі б на складанасць працы не скардзіўся, все адно ёсць вялізарнае задавальненне, калі атрымліваецца, калі складаецца. Той выпадак я яшчэ, у мяне шок не мінуў, я здзіўлены глыбока рашэннем журы, яны самі яшчэ не ведаюць, на якую рызыку пайшлі, чакаем ананімных каментароў зласлівых пра гэта ўсё, але так адчуваю удзячнасць, адчуванне, што прызнання у вузкім коле, прысутны тут празаік сказаў бы паводле гамбургскага рахунку, так? У вузкім коле калегаў, якія разбіраюцца, гэта вельмі важная для цябе штука. Ну і яшчэ я ўвесь час кожную нейкую адзнаку успрымаю як аванс. Паспрабую гэтую пазыку аддаць. Будзе яшчэ не адна і не дзве розныя самыя кніжкі Бадлер і не толькі свае і перакладзеныя. Зусім вот хутка магу зрабіць анонс, з'явіцца ў паэтах планеты ірландскі нобелеўскі лаўрэат Вільям Батлер Йейтс, большасць перакладаў, я накрэсліў, настукал на клавішах камп'ютара. Андрей, вы романтик? Я постромантик, як мой любимый поэт Шарль Бадлер. А скажите, калі ласка, вось сёлета 22 пераклады, 22 кнігі было ў лонглісце. Перакладчыкаў яшчэ больш. Так, зразумела, часам камандай калектыўная творчасць. У лонгліст 8 увайшло, у прынцыпе, настолькі за год пашырылася гэта кола, радуе гэта? Безмежна. Я уже казал про паэтаў планеты, год таму выглядала як шапка закідальніцтва. Зараз мы сабе ружовыя планы накрэслім, але ж яны здзяйсняюцца, з'яўляюцца кніжкі. Хто б зараз сказал, я толькі на столік прэтэндэнтаў гляджу, што мы будзем ангельскую гатычную аповесць, роман чытаць, альбо што мы будзем рыгведу таўшчэзную, фундаментальную, абсалютна апрычонай моваю, Ігорам Куліковым перакладзеную чытаць, альбо што мы будзем бліскучага ізраільскага Эдгара Керета, у якога апошнія гады 3 кніжкі выйшлі па-беларуску. Хто можа, украінцы плачуць і зайздросцяць, яны Керета толькі з ангельскай, а ў Беларусі ёсць 2 перакладчыкі, здольныя яго з арыгіналу перакладаць, і Костюкевич, и сёлетний номинант Сергей Шупа, ваш коллега, по-моему, это прекрасно. Дзіцячая литература выходит, сгадывается той самый Льюис, небачное привитание мое, Надея Ким, якая это зрабила. Вы ведаете, что я просто не могу не похвалиться. Вот вы сказали, как студент не выбирал там пиво ці книжка, правда, уже народ... Мы ведаем, что выбирают студенты. Так, але ты мне менш, я не ведаю, студент ці не, вот литерально некалькі дзён таму зняла кадр у метро. Вот хлопец читае кніжку нашага зноў жа калегі, выбачайце, што рэкламую, але читае пераклад Кізі на беларускую мову «Палёт над гняздом зязюлі». Хочется верыць, што гэта толькі пачатак кніжнай серыі «Амерыканка» і іншыя кніжкі пойдуць за ёй. Так што дзякую вам і дай Бог вам натхнення на новыя творы. Вам дзякую на пераклады. І не толькі на напісанне, і на пераклады. Буду старацца. Дзякую. Ну а зараз дзе наш яшчэ адзін пераможца, яго разрываюць на таксама інтэрв'ю. Змейтер, выбачайте, просто вот такая популярность, но я разумею, адразу 3 прэміі за одну книжку. Змейтер, калі ласка, не оторвать. Змейтер, я разумею, что слава, она такая штука коварная. Я, конечно, віншую, вельмі ганаруся, что наш коллега атрымлівае за одну книжку 3-ю прэмію. Як сегодня только что адзначыў спадар Орлоў, что ён не ведаў, что не было прэміі Стагановича, не было прэміі Гідройца, яны першыя прагаласавалі за цябе. Вот у прынцыпе ганарышся? Ну як ты думаешь? Вядома, ганаруся, так? І, вядома, абсолютно не кабенюся, не рисуюся, абсолютно не чакаў. Правда? Вот так, хоць я і выглядаю, напэўна, таким сціплым хлопчыкам, абсолютно не чакаў. Мяне
одна журналистка молодая спытала, она задала такое пытание, як вам удается знайсці наратыў контента, штосьці такое, и адлюстраваць эпоху праз вясковых людей. О, накрутила. Так, я кажу, ведаеце, я як у любую вёску приезжаю, я першае, пра што думаю, як бы тут знайсці контент наратыва. Ці наратыў контента. Насамрэч, слухай. А вот скажи, коли ласка, вот с нарративами, там, с контентами, да, вот ты приезжаешь на вёску, легко разговорить человека, вот так душу крануть, вот как он так тебе открылся. Вот приезжает чужий дядька, пытается нечто, там, пытания некие задает. Люди такие, при всем при тым, у нас не вельми открыты. Не вельми. А вот як тебе удается? Я сам не ведаю. Адчуваю, што трэба паговорыць спачатку пра жыццё? Пра жыццё. Не, хоць пра надвор'е. Хоць пра як автобус давно не пускаюць у вёску, так, хоць пра цэны, пра любую фігню просто зачапіцца. Каб зачапіліся гэтыя шесцяронкі, так, і пайшла размова. А там далей можна выйсці на што-небудзь больш цікавае, але трэба просто размову гэтую пачаць. І ні ў якім разе, конечно, не выкарыстоўваць, я не той, што говорю пра наратыў і контент, слово інтэрв'ю ні ў якім разе не выкарыстоўваць. Да нашего человека трэба просто падысці і спытацца, вы можете мне дапамагчы? Дякую, Зміцер, я віншую яшчэ раз. А нашим глядачам і слухачам нагадаю, што мы вели рэпартаж на ўпроставую трансляцыю за ўручэння прэмій, 2 літаратурных прэмій, прэміі за лепшы твор публіцыстычны імя Алеся Адамовича, і лаўрэатам прэміі стаў свабодавец Зміцер Бартосік, і прэміі за перакладную літаратуру імя Карласа Шермана, і лаўрэатам гэтай прэміі стаў Андрэй Хаданович за нізку вершаў французскага паэта Шарля Бадлера. Thank you.